Ануча перакладаецца на рускую мову як тряпка. Гэта лапік тканіны, звычайна старой, які ўжываецца для ўборкі, выцірання, ачысткі паверхняў ад разнастайных забруджванняў. Як правіла, у якасці анучы выкарыстоўваецца старая, непрыдатная больш ні для чаго тканіна або адмыслова вырабленая ануча для ўборкі. Анучы са старой матэрыі завуцца рызём. Анучы таксама выпускаюцца лёгкай прамысловасцю. У якасці матэрыялу для вырабу анучы можа выкарыстоўвацца бавоўна ці віскоза. Анучы выкарыстоўваюць у сваёй прафесійнай дзейнасці дворнікі, прыбіральшчыцы, а таксама хатнія гаспадыні. Шануйце беларускую мову!